Хлопчики и девчонки, это я, Кася. Поглядите, что у меня есть. Только вам по секрету скажу, что это. Кто сказал звичайная вода? Ну, конечно, не. Вы думаете, я со звичайной воды секрет робить буду? А вот это мое богатие и секрет. Кася, привитание. Доброй раницы, хлопчики и девчонки. Кася, на что ты воды у слойки поналивала? Да тут выставила. Это, Лесик, не вода. Як не вода? Я ж бачу, самая звичайная вода. Ну так, вода, да незвичайная. Незвичайная вода. Гучить смешно. Нічого смешного. А вось гэты слоик, я бачу, пусты. Не донесла, разлила? Лесик, каб ты ведаў, гэта снег. Снег? Я думаў, ён іначай выглядае. Толькі ён растаў. Ну-ну. А на што ты снег у слоікі схавала? Каб захаваць яго да лета. Снег? Захаваць да лета? Але на што? А раптам я летом па снезе засумую. Адкрыю слоечак, а туль снегам пахне. А пусты слоік тады табе на што? Ён не пусты. У ім зімовае паветра. Вось яно што. Зімовае паветра сіл надае. Калі захачу, слоік адкрыю і адразу бадзёрай стану. Фантазёрка ты, Кася. Нічога дрэннага ў гэтым няма. Я столькі карысных і цікавых рэчаў магу прыдумаць. Не сумняваюся. А каб табе думалася прасцей, прапаную абудзіць увесь арганізм на нашай ранішняй зарадцы. Пабеглі? Пабеглі! Доброй раніцы, хлопчики и девчонки. Сегодня я и мои маленькие помощники вырашили наладить сапраўднае спортивное свято. А вы так само хутенько долучайтесь до нас. И спочатку трошечки разомнемся. Накрываем долоньками плечики и начинаем малявать кружочки. Спочатку наперед. Малюем, малюем. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Протягиваем. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три. А зараз назад малюем. И раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Еще. Раз, два, три, четыре. Опошние разы. Два, три, четыре. Выдатно. Опускаем ручки вниз. А зараз вытягиваем ручки вверх. Вот так. И будем по черзе нахиляться спочатку у один бок, потом у другий. И раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Протягиваем. И три, четыре. Раз, два, три, четыре. Молодцы. Еще. Раз, два, три, четыре. Опошние разы. Добро. Скончили практикование. Ну что, починаем наше спортивное свято. И будем зараз бегчы по крузе. Вельми хутенько. Побегли за мной. Побегли. Вельми хутенько. Один за одним. Бежим, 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 бежим. Вот так, вот так, вот так, вот так. Молодцы. Еще. Бежим, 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 бежим. Вот так, вот так, вот так. И зараз бежим на своє місце. А зараз займемся киданнем веселого мяча. Спочатку будем кидать мяч одной рукой, а потом другой. И раз, два, три, четыре. Еще. Раз, два, три, четыре. Опошние разы. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Молодцы. Наладим святочные скачки у вышиню. Ставим ручки на пояс и скачем выше. И вот так. Еще. И раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Еще. И раз, два, три, четыре. А опошний раз. Молодцы, скончили практикование. Сябры, выдатные вынікі мы показываем. А зараз будем присядать, а так само вытягивать ручки наперед. Вот так. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Протягиваем. Раз, два, три, четыре. Еще. Раз, два, три, четыре. Два пошних разы. Раз, два, три,
4, малайцы. Пасля такога спартыўнага свята трэба правільна аднавіць дыханне. Спачатку робім удых носикам, ротикам, выдых. Яшчэ раз носикам удых, выдых. Яшчэ раз удых, выдых. І апошні раз удых і выдых. Малайцы. Сябры, вось такая вясёлая зарадка у нас сёння атрымалася. Але час развітвацца. Да сустрэчы! Лесик, выбачай, што я табе перашкаджаю, але мне вельмі твоя дапамога патрэбная. Што здарылася? Можа, у цябе ёсць альбом для малявання? Ёсць. Хочаш мае малёнкі паглядзець? Да не, мне патрэбны чысты, без малюнкаў. І такі ёсць. А ты мне можаш яго падарыць? Магу. Падары, калі ласка. Хопіць мне ці не хопіць? 1, 2, 3, 4, 5. Ой, не ведаю, можа і не хопіць. Трымай. Ой, дзякуй, Лесічак. Лесік, выбачай, калі ласка, што я табе перашкаджаю, але мне зноў патрэбна твоя дапамога. Слухаю. Ідыш, Лесік, я падумала і вырашыла. Мне альбом не падыходзіць. Можа, у цябе ёсць кардон? Ёсць. А ты мне можаш яго падарыць? Магу. Падары, калі ласка. Кардон дакладна будзе лепей. Больш якасна ўсё атрымаецца. Трымай. Дзякуй, Лесік. А дзе ж гэта я спыніўся? Ой-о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 й. О, вось тут знайшоў. Лесік, выбачай, калі ласка, што я табе перашкаджаю, але мне зноў патрэбна твоя дапамога. Ведаеш, Лесічак, мне колер не падыходзіць, занадта цёмны. У цябе няма кардону белага. Табе на што? На візітныя карткі. На што? У кожнай важнай асобы ёсць візітныя карткі, і мне яны патрэбныя. У мяне няма белага кардону. Няма. Шкада. Як жа я візітныя карткі зараблю? Не ведаю. Лесік, чаму ты так са мной размаўляеш? Ты што, на мяне злуешся? Што я табе дрэннага зрабіла? Няўжо толькі за тое, што я папрасіла ў цябе дапамогі, Касі... ты так няветліва са мной размаўляеш? Ну, Лесіка, я думала, што мы сябры, што мы... Можа, мультфільм паглядзім? Канешне, мультфільм. Ой-ой-ой-ой, нічога не разумею. Трон не трон, стол не стол. І пры чым тут кнігі? Ну нічога, зараз прыйдзе Даша і ўсё мне растлумачыць. Прывітанне, Даша. Прывітанне, Топа. Прывітанне, сябры. А што гэта такое? Гэта друкарскі станок. Ён мае самае прамое дачыненне да гісторыі кнігі, пра якую мы сёння з вамі пагаворым. Ой, як цікава. Паслухаю з задавальненнем. Кніга друкарства ўзнікла ў свеце ўжо даволі даўно. Прыкладна 1000 гадоў таму назад у Кітаі ўзніклі першыя друкаваныя кнігі і малюнкі ў іх. Але да Еўропы кніга друкарства дайшло толькі ў 15 стагоддзі, калі ў 1440 годзе немец Іоганн Гутенберг прыдумаў вось такі друкарскі станок і надрукаваў на ім першую кнігу. Дзякуй яму, які разумнік і малайчына. Канешне, малайчына. Дзякуючы яму, кожны з нас цяпер можа набыць кнігу, а разам з ёй і веды. І ўжо ў 16 стагоддзі такіх друкарняў, дзе знаходзіліся друкарскія станкі, у Еўропе было каля 200 у 60 гарадах. І, магчыма, у адным з еўрапейскіх гарадоў наш з вамі суайчыннік Францыск Скарына убачыў такі станок і загарыўся ідэяй надрукаваць кнігу для сваіх суседзяў і сваіх сяброў тут, на Беларусі. А я ведаю, што ў яго атрымалася. Так, Топачка, сапраўды, атрымалася. Аднак ён прайшоў вельмі доўгі і складаны шлях да гэтага. Нарадзіўся Францыск Скарына ў Полацку. Яго бацька Лука і старэйшы брат Іван займаліся апрацоўкай скур. Таму, магчыма, і прозвішча Скарына паходзіць ад слова «скора» – шкура або кожа па-руску.
Скарына вучыўся спачатку ў Полацку або, можа, у сталіцы яго дзяржавы, Вялікага княства Літоўскага, Вільні. Аднак мы гэта дакладна не ведаем. Мы ведаем, што ўжо ў 1504 годзе ён пераехаў у Кракаў, дзе атрымаў пачатковую адукацыю. Ён атрымаў ступень бакалаўра. Па-нашаму, гэта проста скончыў вышэйшую навучальную установу, універсітэт. Потым Скарына прападае. Некалькі год мы зусім не ведаем ніякай інфармацыі пра яго. І ўжо толькі ў 1512 годзе ён зноў паяўляецца ўжо ў Італіі, у горадзе Падуе, дзе атрымоўвае ступень доктара медыцынскіх навук. У Падуе Францыск Скарына атрымаў, акрамя ступені доктара навук, яшчэ і свой герб «Сонца і паўмесяц», які кожны з вас, я думаю, ведае. Потым ён зноў знікае, і ўжо толькі ў 1517 годзе ён узнікае ў Празе, дзе 6 жніўня на друкарскім станке Іаганна Гутенберга ён друкуе для нас з вамі першую кнігу, Біблію. Гэта ўсё вельмі цікава. Але як гэты станочак працаваў? Працаваў ён, Топачка, даволі складана. Бачыце, тут ёсць такі металічны вінт. Спачатку трэба было яго адкруціць. Вінт падымаў драўляную дошчачку, пад якой было пустое месца, якое закладалася потым вось такімі літаркамі. Яны маглі быць выразаныя з дрэва або з металу, як паказана тут на малюнку. І што? Заклалі літаркі і ўсё? Кніжка гатовая? Не, Топачка, нам патрэбна яшчэ краска і ліст паперы. Краскай літары пакрываюцца вельмі тонкім слоем. Зверху кладзецца ліст паперы, потым зноў закрываецца драўляная дошчачка і закручваецца вінт. Закручваецца так моцна, каб на паперы атрымаўся адбітак ад нашай краскі і ад нашых літарак. І так атрымоўваецца адна старонка тэксту. Ой, як цяжка! Так доўга і толькі адна старонка? Так доўга, Топачка. Аднак гэта было значна прасцей, чым перапісваць кнігі. І дзякуючы Іаганну Гутенбергу і Францыску Скарыне, якія пачалі друкаваць свае кнігі, друкарні распаўсюдзіліся па ўсёй Еўропе і потым увогуле па ўсяму свету. І людзі змаглі атрымаць вось такую простую, маленькую друкаваную кнігу. Цікава было б бачыць першую кніжку. А вось, Топачка, глядзі, гэта еўрапейскія кнігі 16, 17 і 18 стагоддзяў. Але я нічога не разумею. Так, канешне, яны зусім для нас незразумелыя, таму што ў Еўропе кнігі друкаваліся на лацінскай мове. Такія ж кнігі выдаваў, напрыклад, Іаган Гутенберг, таму мы не лічым яго для сябе першым друкаром. А вось сапраўды кнігу нашу нацыянальную, беларускую, надрукаваў ужо Францыск Скарына. Яна была надрукавана нашай мовай. На стараславянскай мове размаўлялі ў Вялікім княстве Літоўскім, а Скарына дабавіў сюды у свой тэкст Бібліі яшчэ і старабеларускія словы, якія разумеў просты народ. Таму і зараз гэтая кніга, яго Біблія, нам зразумелая. Даша, скажыце, а ў нас на Беларусі толькі Францыск Скарына друкаваў кніжкі? Канешне, не. У яго былі свае паслядоўнікі, напрыклад, Сымон Будны і Васіль Цяпінскі, якія ў сярэдзіне 16 стагоддзя надрукавалі яшчэ некалькі кніг тут ужо ў нас, на Беларусі, і дзякуючы ім друкарская справа пачала распаўсюджвацца па ўсёй нашай краіне. У Брэсце, Мінску, Нясвіжы былі адкрыты друкарскія майстэрні, дзякуючы якім мы зараз маем сваю беларускую друкаваную кнігу. Выглядаюць нядрэнна. Засталося толькі прыдумаць, як яны будуць называцца і як яны павінны гучаць. Лесік, у мяне ідэя. А гэта што за калякі-малякі? Лесік, ты што, забыўся, як літары пішуцца? Не забыўся. Дык што ты напісаў? Усё няправільна. Вось гэта што такое? Літара О, Лесік, яна як сонейка, круглая. Кася, я ведаю. Чаму тады пішаш абы што? Хочу прыдумаць новую мову і новы алфавіт. Лесік, ну што ты выдумаў? Некалі ж людзі гэта прыдумалі, вось і мне цікава гэта зрабіць. Але на што, Лесік? А раптам каму спадабаецца? Табе што, больш няма пра што думаць? Вось у мяне цудоўная ідэя ўзнікла. Я спяшалася табе яе расказаць. Якая? Якая? О! Ой, я забылася!
Ой, а такая идея была, просто гениальная. А тут ты со своими незразумелыми литерами. Ну что теперь робить? Може, давай мультфільм поглядім? О, и правда, поглядим мультфильм, и я обовязково успомню. Ну что, Кася, успомнила свою гениальную ідею? Не, Лесик, не успомнила. Але нічого страшного, я обов'язково ще що-небудь геніальне придумаю. Буду Не чекати. треба чекати, я зараз же придумаю. Кася, зараз нам уже розвітуватися треба. Час сьогоднішньої зустрічі вийшов. Ну, коли так, то жадаю усім видатного дня. Паспяхового і незабивного. Зустрінемося хутко зранку У нашим добраранку!